Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І я рады вітаць у нашым эфіры нашу чарговую госцю. Бачыце, у нас сёння пераважна госці, як правильно сказаць. Караце кажучы, тэалагіня, экспертка ў галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Наталья Василевич. Добрый день, спадарыня Наталья. Добрый день. Гости, хтосьці ёсць, няма кагосьці. Слухайте, вот аккурат таки, вот як спецыяльна вы вырашылі соллю на рану пасыпаць, асабліва з улікам сённяшняй навіны пра тое, што Калеснікава горда дала інтэрв'ю Дудзю, а не каму-нибудь беларускаму. Разумееце, тут атрымалася так, што стварыла мне канкурэнцыю, тому што я сама вот апошні там паўгадзіны глядзела гэта інтэрв'ю на хуткасці 2, спадзяючыся хоць дайсці там да нейкіх сур'ёзных пытанняў. Вось, і зразумела, што мне придётся адключацца, каб далучыцца да эфіру. А думаю, астатнія людзі наўрад ці адключыліся ад прагляду гэтага выпуску Марыі Калеснікавай, і таму сёння, можа, пытанняў будзе не шмат да мяне. Ну, гэта пры ўліку тым, што тыя, хто хацеў паглядзець наш стрым, яны ўвогуле пайшлі глядзець тое інтэрв'ю, а не сядзелі і не чакалі нашай размовы. Але вось, дарэчы, калі ўжо закранули, Наталья, вы сказалі, спадзяючыся дайсці да сур'ёзных там ці важных пытанняў. А што, так і не дайшлі? Ці пытанняў не было такіх? Ну там дайшла толькі да аднаго пытання. Ну там просто спачатку як вы там себе адчуваеце і гэтак далей. Ну і там эти тизеры, якія на пачатку відэа, которые ніколі не супадаюць з тым, што далей будзе інтэрв'ю, да, такія как бы вырваныя з кантэкста фразы, таму па іх немагчыма зрабіць нейкіх высноваў. Але адзіна, вот да чаго я дайшла, і тое, што мне было цікава, тое, што Марыя Калеснікава ўжо ў інтэрв'ю Дудзю адкрыта заявіла, што ў першы ж дзень вайны яна ведала, што Расія напала на Украіну. І у мяне адразу ўзнікла пытанне, хацела далей паслухаць, але далей я ўжо не дайшла. Пытанне про тое, далей была реклама нейкіх, як у Дудзя заўсёды бывае, нечага там реклама адбывалася, вось, она мне збіла весь гэты прагляд, але мне з'явілася пытанне, чаму вот Дудзю яна адкрыта змагла сказаць про тое, што Расія напала на Украіну, а у першым сваім інтэрв'ю, якое было в Украіне, яна усяляк пазбягала вось такога яўнага заяўлення про тое, што гэта Расія напала на Украіну, так, вось. І але я не паспела даслухаць, таму, выбачайце, не магу пракаментаваць. Ну, тут табе скажу, што ўсё ж таки тады на той же самой прэс-канферэнцыі, умоўна кажучы, ва ўкраіне, яна толькі што апынулася на волі, яе не было дастатковай інфармацыі, ну і таму яна не магла, можа быць, не мела дастаткова фактаў, інфармацыі, там, асэнсавання, каб сфармуляваць нейкія канкрэтныя выказванні і пазіцыю. Зараз мае. Магчыма, так і ёсць, але тое, што она сказала, што она цалкам уяўляла, што менавіта адбылося 24 лютага 2022 года, у першы дзень пачатку агрэсіўнай вайны, паўнамаштабнага ўварвання Расіі в Украіну. Я думаю, што я не магла зразумець тады, наколькі сапраўды гэта інфармацыя была абмежаваная для яе ў калоніі, і ці сапраўды інфармацыя была настолькі недастаткова, што падчас гэтай прэс-канферэнцыі немагчыма было гэтую пазіцыю сфармуляваць. Але я думаю, што цяпер мы можам пакуль гэтае пытанне пакінуць па-за увагай. Але для мяне самой было вельмі важна разабрацца, ці гэта тады было стратэгічнае рашэнне. Я думаю, што оно было стратэгічнае, гэта было недахопу інфармацыі, а хутчэй ад таго, што трэба было фармуляваць увогуле пазіцыю па тым, як далей супрацоўнічаць з Расіяй, як далей супрацоўнічаць з Украінай. І таму Марыя Калеснікава і Віктор Бабарыка, яны вырашылі так вот з першага заходу не псаваць, не сказаць нечага такога, пра што яны маглі б пашкадаваць потым, там, ці пасапсаваўшы стасункі там з расійскай апазіцыяй, можаце, там, я не ведаю з кім, але, альбо там з беларускім народам, магчыма, у іх не было інфармацыі пра тое, каго ж у гэтай вайне падтрымлівае беларускі народ. Такога доступу, безумоўна, інфармацыі
сітуацыю іх не было. Вось, і яны б не хацелі ісці ў такі контры, магчыма, з большасцю беларусаў, паколькі у першую чаргу, як яны заяўлялі ўжо, яны арыентуюцца на беларусаў унутры Беларусі, як на сваю такую базу палітычную. Ты як сапраўдная хрысціянка как бы даеш шанец на тое, каб все ж таки чалавек апраўдаўся. Слухай, акурат калі ўжо ўзгадалі гэтую сітуацыю з прэс-канферэнцыяй ва ўкраіне, тое, пра што мы как бы вось і вынеслі у загаловак, правда яго пісалі яшчэ да таго, як выкладзена было ў сеціва інтэрв'ю Дудзю, мы тут арыентаваліся на допіс Павла Севярынца. Павел Севярынец акурат такі, не ведаю, што яго змусіла раптам звярнуцца да тэмы Марыі Калеснікавай, але я прачытаю адзін кавалачак, мне ён цікавы тут, ну, у звязку з нашай размовай і з нашай, так бы мовіць, трошачку такой арыентацыяй на рэлігійную тэматыку у тым ліку. Пасля выхаду з турмы ва ўкраінскім Чарнігаве, пасля вядомай прэс-канферэнцыі і абурэння беларусаў, мы з Уладзем Лапковічам, класным маладафронтаўцам 90-х, гадзінамі размаўлялі з Машай і Марынай Золатавай. І Маша, і Марына выдатна размаўляюць па-беларуску. За Машу не скажу, Марына Золатава так, безумоўна, пацвярджаю. А як файна Маша з Максімам Знакам спявалі для ўсіх палітвязняў тры чарапахі і простыя словы. За Машу не скажу, Максім, да, дакладна ёсць такое. І нам, беларусам, і самой Машы трэба асэнсаваць, якую каштоўнасць дае нам Бог. Час, у якім мы жывем, і цуды, якія ён творыць праз нас. Варта зразумець, праз нашыя пакуты у турмах, войнах, выгнаннях спрабуе выявіцца сам Христос. Ці дазволім мы яму, ці не. Ну і гэтак далей, там даволі цікавы тэкст, але вось гэты зварот да Бога, пра што ён сведчыць? І ввогуле, табе не падаецца, што, можа быць, у такой сітуацыі, ну, как бы, ці мала, наадварот, беларусы звяртаюцца да Бога, ці, наадварот, можа быць, занадта. Вось, напрыклад, глядач пад нікам НРЛ піша: на жаль, спадар Севярынец зусім ужо вернікам стаў. На жаль, дадае. Можа, і сапраўды, на жаль. Ну, я не ведаю, гэта ж ягонае асабістае жыццё, ягоная асабістая пазіцыя, ягоная асабістая вера, і, ну, кожны чалавек мае права стаць вернікам, нават калі для кагосьці гэта будзе занадта, так? Это ж чалавек не для кагосьці вернікам становіцца, ён для самога сябе узрощвае гэтую веру, у першую чаргу, як яна сама расце, нават, я б так сказала. Гэта працэс, на які ты не так часта можаш уплываць. Але я вярнуся тады, калі ўжо мы загаварылі пра Павла Севярынца, ягоны каментар пра Марыю Калеснікаву. Хочу таксама нагадаць, што у інтэрв'ю Насці Роўдзе, дарэчы, Павел Севярынец выбраў даць сваё першае такое вялікае інтэрв'ю менавіта беларускай журналістцы, і, на мой погляд, адной з такіх найлепшых інтэрв'юерак. Я вельмі заўсёды з цікавасцю гляджу шоу-ток, але, на жаль, Настя Роўда мяне туды не запрашае, таму зараз, карыстаючыся магчымасцю, прапаную сваю кандыдатуру на тое, каб сустрэцца з Настай у току. Вось, але вярнуся да вось гэтага інтэрв'ю Павла Севярынца. Ён там сказаў, што ён жа Марыю Калеснікаву ведае больш за 25 гадоў, ведае як маладафронтаўку, як чалавек, які праходзіў курсы дыджэя адраджэння, які удзельнічаў ва ўсіх мерапрыемствах канца 90-х, пачатку 2000-х вулічных акцыях. То бок, Марыя Калеснікава — это не жанчына, з якой Павел Севярынец толькі пазнаёміўся пасля выхаду з турмы. Ён ведаў яе як вельмі маладую такую дзяўчыну яшчэ, і у яго ёсць вось гэтае ўражанне ад яе яшчэ з тых часоў, і што Марыя Калеснікава — это не выпадковы чалавек у беларускай палітыцы. Як яна прыйшла тут не з музыкі, яна была ў палітыцы яшчэ калі многія нават не ведалі, як што там адбываецца ў той самай палітыцы. З бел-чырвонымі сцягамі яна выходзіла, і, ну, то есть яна таксама пакаленне маладафронтаўцаў. Вось, і
Ён сапраўды выдатна размаўляе па-беларуску, і я думаю, што я спадзяюся, што будзе інтэрв'ю для беларускіх СМІ і можна будзе задаць Марыі пытаннічка, як у нас Дмітрий Лукашук умее гэта рабіць, задаць пытаннічка. Дарэчы, мне пытаннічкі ён чамусь не задае такія складаныя. Заўсёды у нас неяк так адбываецца вельмі дыскусія без вельмі таких жорсткіх пытанняў у мой бок, але тому што мы напэўна размаўляем не пра мяне і не пра мой досвед, а ўвогуле пра нейкія рэчы. Ты ж у нас экспертка, што ж я буду эксперта тролліць? Я могу задаць, как бы указаць на памылку в экспертызе. Калі мы с тобой будем записывать размову пра цябе і твою пазіцыю канкрэтную, тады мы там знойдзем да чаго дачапіцца. Калі датычыцца асобы Паўла Севярынца, то вера Паўла Севярынца — это не бах, гэта фіча, як кажуць у інтэрнэце. Гэта тое, што вызначае ідэнтычнасць Паўла Севярынца, ягоная хрысціянская вера, ягоныя нейкія выказванні пра Бога, пра Хрыста, пра нейкі рэлігійнага зместу выказвання, яны вызначаюць ягоны профіль як палітыка. Таму што калі вы спытаеце любога чалавека з беларускага контексту, хто такі Павел Севярынец, з чым ён у вас асацыюецца ў першую чаргу, усе скажуць, ён асацыюецца з хрысціянствам, з верай. Таму гэта тое, што ён як бы зрабіў, тое, што з'яўляецца ягонай галоўнай часткай ідэнтычнасці як палітыка, як публічнай персоны, і таму было б дзіўна, калі б ён перастаў пра гэта гаварыць і пачаў гаварыць там пра нешта іншае. Вось ён стаіць менавіта на гэтым грунце, і гэты грунт зрабіў галоўнай такой і зместам і формай, я б сказала, свайго месседжа да беларускага грамадства. Ну што ж, добра, давай пакінем гэта на будучае яшчэ абмеркаванне і звернемся да іншых тэмаў, звернемся да тэмаў, якія вельмі актыўна абмяркоўваюцца у тэлеграм-канале як хрысціянская візія не вайне. Раю усім, нагадваю, хто гэта не зрабіў, подпісацца на гэты тэлеграм-канал альбо тэлеграм-канал Наталля з 2 Л. Таксама там інфармацыя пра тое, што адбываецца як у як это правильно сказаць, у асяродку блізкім да веры, да рэлігіі, так і тое, што побач з гэтым стаіць. Калі мы уже узгадалі тэму вайны, стаўленне да гэтай вайны, ці не падаецца табе, што вось гэтае, на першым прынамсі этапе такое неразуменне, там хто ж там агрэсар, хто на каго напаў і што шкода ўсіх, яно неяк так вось супадае дзесьці там, ці не супадае, ці наадварот, беларуская праваслаўная царква пайшла далей, калі яна забараняе і не хоча гаварыць пра і удзельнічаць у малітвах пра адзінства хрысціян. Я думаю, что это не звязанные речи, не зусім звязанные, скажем так, яны хутчэй вот это неудел у молитвах об еднасці хрысціян, гэта скепсис до гэтых молитваў, і он заключаецца ў цэлым скепсісе да экуменічнага руху, як руху да еднасці хрысціян. І якраз мітрапаліт Веніамін, ён з'яўляецца прадстаўніком вось такога руху, і мы звяртаем увагу таксама на наших ресурсах про тое, што пры гэтым, калі гэта не рэлігійныя сустрэчы, так, калі это сустрэчы прысвечаны нейкім нерэлігійным пытанням, напрыклад, памяць Халакосту ці нейкія сацыяльна-палітычныя пытанні, то нават у міжрэлігійных мерапрыемствах могуць святары ўдзельнічаць з дабраславеннем мітрапаліта Веніаміна. Але калі гэта тычыцца менавіта кантэксту рэлігійнага і еднасці хрысціян у веры, то тут уключаецца вось гэты антыэкуменічны настрой, і такі настрой ён у цэлым для Беларусі не вельмі характэрны, таму што мітрапаліт Філарет Вахрамею, які быў першым мітрапалітам пасля савецкага часу і савецкага яшчэ часу нават у Беларусі, ён працаваў якраз у тым аддзеле рускай праваслаўнай царквы, дэпартаменце, скажем так, які займаўся экуменізмам і экуменічнай
экуменічнымі кантактамі. Ён заўсёды быў адкрыты да гэтых экуменічных кантактаў і да супрацы з каталікамі, з пратэстантамі, у тым ліку замежнымі. Быў адкрыты багаслоўскі факультэт у еўрапейскім гуманітарным універсітэце пры падтрымцы пратэстанцкіх, каталіцкіх і экуменічных арганізацыях. І у цэлым многіх святароў ён дасылаў вучыцца у замежныя універсітэты для того, каб яны спазналі новы досвед, збудавалі вот гэтую еднасць, некую там сувязі, узаемныя нейкія добрыя стасункі з каталіцкімі пратэстанцкімі цэрквамі. І таму для Беларусі тут натуральным чынам развіўся вось такі як бы экуменічны падыход да хрысціянскай веры, і людзі сапраўды былі зацікаўлены ў гэтых сустрэчах, і сем'і у нас вельмі шмат змяшаных праваслаўна-каталіцкіх. Таму гэтая тэма часто гучала вот у публічнай прасторы Беларусі, у адрозненне, напрыклад, ад той же Расіі і ад Украіны нават, таму што менавіта ў Расіі і в Украіне антыэкуменічныя манастыры, там ці нейкія суполкі, якія нават пракліналі патрыарха, не ведаю, там, альбо там каго там яны яшчэ пракліналі, ну вот яны лічылі экуменізм ледь не самым страшным грахом, здрады праваслаўнай такой веры, догме. І таму там не так былі распаўсюджаны ўсе гэтыя рухі, як унутры Беларусі. Але вот з прыходам асабліва мітрапаліта Веніаміна, які больш з такога манаскага паходзіць асяродку, з такога там манастырскага, нават не манаскага, а манастырскага асяродку, дзе вось гэтыя там ісціна праваслаўнай веры, яна стаіць вышэй за еднасць хрысціян вот у катэгорыях паміж, ну і таму лічыцца, што калі ты ідзеш там на малітву разам з вернікамі іншых цэркваў, то ты нібыта здраджваеш вось гэтаму праваслаўю, таму што ну ёсць такая пазіцыя сярод праваслаўных, што не трэба маліцца, это ўжо уступаць у нейкія такія спецыфічныя містычныя стасункі, і гэта як бы шкодзіць чысціні вось гэтай праваслаўнай веры, якая не павінна ні з кім там злучацца і гэтак далей. І таму з гэтага зыходзячы ўжо ён вырашыў не дабраслаўляць святароў, удзельнічаць у гэтых малітвах. Вось, я думаю, што ну, але пры гэтым не хоча зусім пазбавіцца, ну, то есть это ж зусім было б непавагай, таму замест святароў туды дасылаюць цяпер прадстаўнікоў беларускай праваслаўнай царквы без святога сану, такіх светскіх людзей, як кажуць мирян, як кажуць у праваслаўнай царкве, для того, каб яны ўсё ж таки в гэтых малітвах паўдзельнічалі, але без такого вось некага містычнага, святарнага дзеяння. Скажем, вось так гэта. Таму гэта не звязана з вайной, гэта звязана з асабістай вот нейкай пазіцыяй мітрапаліта Веніаміна па тым, як праваслаўная царква можа ці не можа удзельнічаць у экуменічных малітвах і супрацы. Ага. Ну, молиться мы разом з вами за адзінства хрысціян не будем, але у ваш касцёл, царкву там ці якое-нибудь яшчэ іншае прыйдзем, поставим там столик і будем гандляваць сваімі таварамі, каб потым гэтыя грошы направіць на падтрымку расійскіх агрэсараў ва ўкраіне. Нормальная пазіцыя. Пазіцыя крывадушніцкая і Свято-Елізаветинскі манастыр, калі вы пачытаеце таксама, яны ж таксама пішуць пра захад. Тут яшчэ крывадушніцтва не толькі ў тым, што мы як бы не прызнаем нібыта гэтых усіх каталікоў пратэстантаў як сапраўдных хрысціян, але будзем прадаваць ім іх шаты літургічныя, будзем шыць, бізнес ёсць бізнес, і зарабіць на гэтым ўсё роўна, ну, калі твой бог грошы, да, то тут ніякіх такіх маральных перашкодаў няма. Вось, і на гэтым як бы засноўваецца дзейнасць Свято-Елізаветинскага манастыра. І таксама хочу адзначыць, што
заўсёды ж захад гэты паносіцца, што гэта там страшная рэч. Вот зараз калі Лемяшонак атрымліваў гэтую ўзнагароду ад Пуціна, ён же там потым выступаў з прамовай і казаў, што вы ж разумееце, это ж там вайна в Украіне, это ж мы з захадам змагаемся, да, з нейкім такім сатанізмам заходнім. Захад ён увесь такі заняпалы, жахлівы, мы з ім ніякага супольнага нічога мець не будзем, але пры гэтым Свято-Елізаветинскі манастыр не грэбуе ездзіць менавіта ў заходнія краіны і там прадаваць свае тавары. І вось гэтыя еўрыкі ці не ведаю кроны ці злоты ці яшчэ якія-небудзь заходнюю валюту весці назад у Беларусь і там укладаць у нейкія свае мерапрыемствы, у тым ліку улучна з фінансаваннем расійскай арміі в Украіне за вось гэтыя заходнія грошы. Таму гэта такая пазіцыя, ну вот бачыце, шпіёнская пазіцыя, ну не ў тым сэнсе, што на шпіёны, якія працуюць на розныя канкрэтныя дзяржаўныя органы, якія займаюцца разведніцкай дзейнасцю, але у тым сэнсе, што дзеля нейкай мэты можна, ну, неяк пайсці там вось гэтай медовай пасткі, да, там, ну, нічога страшнага там. Ствараюць вот такая Свято-Елізаветинскі манастыр, такая медовая пастка, яны ж не дарма мёдам гандлявалі таксама. Медовая пастка для заходняга грамадства, для таго, каб выцаганіць вось гэтыя капеечкі, прасунуць там сваю нейкую тэму і спакойна паехаць назад, іх ненавідзець, ну ім усміхацца, для справы патрэбная рэч. Ну, на фоне скандала с беларускай ГБшніцай, затрыманай ва Ўкраіне, якая там медовыя пасткі расстаўляла для солдат і афіцэраў ЗСУ. Вось гэтыя медовыя пасткі ад монахінь Спаса-Елізаветинскага манастыра гучыць двусэнсоўна, скажем так. Ну, я не абавязкова мёд, ну, я не ведаю, чаму у людзей мёд у першую чаргу асацыюецца там з нейкай сексуальнай актыўнасцю ці прывабнасцю. Вось, можа быць іншая прывабнасць, тое, што чаго хочацца салодзенькага, да, чаго-небудзь. Вот, гэта можа быць што заўгодна, які заўгодна формы, ну, гаворка про тое, што гэта все не шчыра ідзе, да, ну, то есть это ж гэта шпіёнка наш не закахалася там у нейкага чалавека з ЗСУ беларуса і далей ужо это, ну, спецыяльна просто ты гуляеш у такого добрага, прыемнага чалавека, які там усім сэрцам да цябе, да, а потым пішаш у сваіх справаздачаў мой лох, да, вот тое самае, в прынцыпе, і са Свято-Елізаветинскім манастыром, гэта вот яго і іхнія лохі, которые у Еўропе іх прымаюць, вот яны да іх такі ставяцца, што, ну, вот нашы лохі, яны нас прынялі, вот, мы ім усміхаемся, мы ім там вешаем тое, што яны хочуць пачуць на іх вушы, а на самой справе наша задача просто прадаць свой тавар, атрымаць грошы. І, дарэчы, пра лохаў я памятаю, ёсць гісторыя пра Андрэя Лемяшонка такая, вот, ягонае стаўленне да замежнікаў. Гэта гісторыя ўжо была шмат разоў у пабліку, але я нагадаю, што якраз вот пры мітрапаліце Філарэце вельмі шмат дэлегацыяў замежных прыязджала ў Беларусь, таму што мітрапаліт Філарэт, ён быў вядомы на захадзе, і ён быў адкрыты, і ён разумеў, што чым больш будзе дэлегацый замежных прыязджаць у Беларусь, тым больш вымушана будзе БССР паказваць нейкую карцінку, там можа нейкі чарговы храм адкрыць, альбо там нешта дазволіць, трошки больш свабоды, таму што это ж экспартны варыянт, трэба карцінку паказваць, каб не заподозрылі, што ў Савецкім Саюзе ёсць ганенне супраць вернікаў. І вось это отец Александр Шрамко рассказываю, які таксама быў малады вернік кафедральнага сабора разам з Андрэем Лемяшонкам. Яны вызначылі дэлегацыю, хто будзе з гэтымі сустракацца з гэтай дэлегацыяй, расказаць пра жыццё вернікаў у Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспубліцы, пра то, як все тут выдатна ці невыдатна. І потым ужо, калі Андрэй Лемяшонак прыйшоў з гэтай сустрэчы, ён хваліўся астатнімі, кажа:
А мы сказали, что у нас полная свобода, что мы, как верники, можем робить все, что заўгодна, что можем ходить у церкву, что ничего не забороняется, что свобода религии ніяк не утискается. Вот так мы надурили гэтых замежников. Вы уявляете, як мы надурили гэтых замежников? То есть он как бы замежников надурил, как бы пагарджаючы сваімі ўласнымі правамі, сваёй уласнай свабодай, да, але надурыць замежніка як стратэгія, як каштоўнасць, яна як бы дагэтуль для Свято-Елізаветскага манастыра, ягонага кіраўніцтва з'яўляецца такой важнай стратэгіяй. Галоўнае надурыць замежнікаў. Нават калі мы гэтым надурым самі сябе, это не так важна. Галоўнае вот расказаць ім все, як для того, каб добиться своей мэты. Стой, давай я вернуся до допису аккурат таки у вашем канале, телеграм-канале «Христианская миссия не войне», «Христианская визия не войне», про вось менавіта гэтую забарону об адзінстве, молитвы об адзінстве хрысціян. Вы там пишете про тое, что вось с одного боку забараняюць молиться, с другого боку как бы не супраць того, каб у нейкіх таких вось іншых мерапрыемствах разом з іншых святарамі іншых конфессий брали удзелу. И вы пишете: такая выборочная актыўнасць сведчыць, что няўдзел БПЦ у молитве об еднасці абумоўленая рашэннем зверху и не з'яўляецца вынікам выпадковых обставин. Мне вот цікава гэта зверху. Я разумею, что это ж не Господь Бог сказал им там вот, что я вам там забараняю молиться разом с католиками об адзінстве, а зверху гэта што маецца на з Москвы? Нет, митрополит Вениамин. Вось, что маецца на увазе. Ну я уже конспирологию развіў. То бок Москва ніякім чынам не ўплывае на вось гэтыя рашэнні. Не ўплывае, гэта просто зараз памянялася, вот нейкая канцэпцыя памянялася. Вот я кажу, пры Філарэце мітрапаліце нашым ўсё было ў адным накірунку рухалася, да, развіццё гэтых экуменічных кантактаў, і тут адбывалася вельмі шмат у Беларусі, і, дарэчы, мітрапаліта Філарэта шмат за гэта крытыкавалі і абзывалі экуменістам, да, вот гэтыя все кансерватыўныя такія колы у Расіі асабліва, яны как бы не вельмі любілі мітрапаліта Філарэта з-за гэтага. Вось, за то, что он тут еўраправаслаўе такое у нас тут ствараў у Беларусі, адкрытае да іншых канфесіяў. І цяпер просто іншыя лідары, іншае бачанне і іншыя стратэгіі, іншыя разуменні прыярытэтаў нейкіх царкоўных. Вот прыярытэт цяпер, як я патлумачыла, ён больш такого, ну, некаторые кажуць, что это больш звязано з фундаменталісцкімі нейкімі падыходамі. Ну, я все ж таки не стала б мітрапаліта Вениамина залічваць да фундаменталістаў, тому што ён все ж таки прагматык. Ён просто разумею, что калі, допустим, молитва об еднасці хрысціян, это ж не дзяржаўнае мерапрыемства, ніякай дзяржава там у ім не удзельнічае. Гэта ініцыятыва, у прынцыпе, каталіцкая ініцыятыва, якая вот каля 100 гадоў развіваецца, якая была прыдуманая для того, каб збіраць хрысціян вот один тыдзень у студзені, там рыхтуюцца спецыяльныя малітвы, у якіх вось гэтая тэма адзінства, што мы, як усе цэрквы хрысціянскія, як усе супольнасці хрысціянскія, павінны ў адзін дзень прыйсці ў нейкае адзінства паміж сабой. Гэта, ну, такое чыста рэлігійнае мерапрыемства. А калі мы гаворым пра мерапрыемствы іншага характару, якія мы там прыводзім прыклады, так, гэта мерапрыемствы, якія звязаныя з нейкімі дзяржаўна-сацыяльнымі працэсамі. Там ёсць прадстаўнікі дзяржаўных уладаў, там ёсць прадстаўнікі іншых рэлігійных арганізацый, не толькі хрысціянскіх. І ўжо тут зусім іншы як бы адбываецца. То есть это змест все равно не рэлігійны гэтых мерапрыемствах, больш такі сацыяльна-культурны і сацыяльна-палітычны змест. І таму гэта просто два розных спосабы. Вот. То есть браць грошы у католікаў мы возьмем, але маліцца з імі мы не будзем. Скажем так.
То я звярну увагу яшчэ на такую навіну на у тэлеграм-канале хрысціянская візія не вайне про того, якога мы с тобой уже узгадывали у наших размовах, так званага правослаўнага пісьменніка Гаврилова, які ездзіць с правослаўна-гуманітарнымі нібыта місіямі туды на захопленую расійскімі акупантамі частку Донбасса, возіць там гуманітарную некую нібыта дапамогу і гэтак далей. І гэтым разам ён потрапіў под абстрэл, яго параніла не цяжка, як ён кажа, буханка яго згарэла, ён там плануе, думае, якім чынам яму новы транспарт здабыць, каб працягнуць ездзіць на акупаваныя тэрыторыі. Але в прынцыпе мы ўжо гэтую тэму не адзін раз абмяркоўвалі, гэтую мілітарысцкую скіраванасць Свята-Елізаветинскага манастыра і про тое, як Веніамін і БПЦ увогуле скрозь пальцы глядзяць на гэтую дзейнасць і падтрымку забойцаў расійскіх. Я хацеў бы да іншага звярнуцца. У вас выйшаў такі кароткі даклад про рэпрэсіі ў першы месяц 26-го года у дачыненні да святароў і вернікаў. І вось у звязку акурат такім мне тут скінулі цытату сённяшняга інтэрв'ю Калеснікавай. Калеснікава лічыць, што Лукашенко можа пайсці на вызваленне палітзняволеных дзеля будучыні. І цытата: «Будущего страны, будущего детей, возможно, с точки зрения проявления какой-то мудрости, силы». Ну и тут мы вертаемся до ее выказыванию про вертание до нормальности. И глядячи на ваш доклад про репрессии у першы месяц 26-го года, и думаешь: мудрость, сила, вертание до нормальности. Можа, пачытаеце вось гэты даклад хрысціянскай візіі, да прыкладу, пра рэпрэсіі, пачытаеце даклад, які Коршунаў зрабіў пра рэпрэсіі, якое працягваюцца. Так, ну у нас быў даклад яшчэ ў студзені, мы рабілі даклад пра рэпрэсію ў 2025 годзе, і там чырвонай тэмай праходзіць такое назіранне, якое ўсе праваабаронцы выносяць цяпер у публічную прастору, лямантуюць пра тое, што з 2025 года у нас стало менш інфармацыі пра рэпрэсіі, а рэпрэсій не стала менш. Праблема ў тым, што закрылі доступ до гэтых справаў судовых, і людзі, все праваабарончыя праекты уже давно сталі экстрэмісцкімі фармаваннямі, таму людзі менш падаюць інфармацыі пра рэпрэсіі супраць сваіх сваякоў, супраць саміх сябе. І я нават скажу, што цяпер каля, там у нас ёсць лічба, што каля 80% інфармацыі пра рэпрэсіі, якая прыходзіць у хрысціянскую візію, пра пачатыя крымінальныя справы, пра арышты, пра затрыманні, пра ператрусы, пра рознага, пра прымусовую вярбоўку святароў рэлігійных дзеячаў, пра ціск рознага кшталту, які яны церпяць, 80% інфармацыі, якая да нас прыходзіць, мне трапляе ў публічную прастору, яна трапляе толькі ў наш унутраны маніторынг. Мы яе фіксуем, але людзі просяць гэту інфармацыю не выносіць. І гэта мы гаворым толькі пра тую інфармацыю, якая прыходзіць да нас. А яшчэ больш інфармацыі да нас не прыходзіць ніякім чынам. Мы не можам яе ніяк атрымаць. Толькі калі часто публікуюць цяпер спісы экстрэмістаў і спісы экстрэмісцкіх гэтых фармаванняў, яны становяцца магчымасцю даведацца, што чалавека затрымалі, што чалавек дзесьці знаходіцца за кратамі. Заўважце таксама, што вельмі шмат мы не ведаем пра то, які тэрмін. То есть раней спіс палітвязняў гэта было рашэнне суда, які тэрмін атрыманы, і вось на гэтых старонках прысвечаных палітвязням. Цяпер у нас рашэнне суда невядомае, магчыма, звязана з абмежаваннем ці пазбаўленнем волі. Все, у нас няма інфармацыі, мы пазбаўлены інфармацыі пра рэпрэсіі, і, безумоўна, рэжым гэта хоча зрабіць дзеля чаго? Для того, каб на захад не было чаго паказаць. Няма гэтых лічбаў, няма гэтых імёнаў. Адпаведна, выглядае так, нібыта рэпрэсій стала менш, але іх стала менш публічна вядомых. А на самой справе менш іх не стала, і 2025 год, і, дарэчы,
вельмі шмат рэлігійных дзеячаў, якія патрапілі пад пераслед, яны патрапілі пад пераслед па справе беларускага юна. І бачыце, мы недавно пісалі, таксама выпадкова даведаліся з праваслаўнага блогу адной вядомай расійскай блогеркі, которая пісала пра свайго хлопца, затрыманага за нейкія чаты, там за пасылку нейкай інфармацыю ў чаты. Вось, мы толькі з гэтага блогу даведаліся, што гаворка ідзе пра палітвязня Александр Руцкі, палітвязень з Берасця, ну, імаверна, які быў пераследаваны па справе беларускага юна, атрымаў абмежаванне волі. Таму, ну, з такіх выпадковых крыніцаў прыходзіць толькі інфармацыя. Але пераслед працягваецца, пераслед досыць жорсткі, і тут гаворкі пра тое, што Лукашенко з мудрасцю раптам прачнецца ў адзін дзень і скажа: а што ж я раблю? У меня же сила и мудрость. Я сейчас как верну всех до нормальности. Да, вернусь их до нормальности, мало не покажется. Вот. И так, и он спрабуе, то есть нормальность у нашем разумении і нармальнасць у разуменні Лукашэнкі цяпер не супадае. Это две розныя нармальнасці. Вот. Нармальнасць, памятаеце, было такое слово, якое выкарыстоўвалі, там, нармалізаваць зісера. Памятаеце, што все хотели нармалізаваць зісера? Так вот, цяпер Лукашенко хоча ўсіх нармалізаваць, каб яны перасталі думаць, каб яны перасталі гаварыць, каб яны перасталі пісаць, чытаць і гэтак далей. То есть для яго нармальнасць гэта кантроль, вярнуць кантроль не толькі над краінай, вярнуць кантроль над розумамі людзей, вярнуць кантроль над тым, што яны гавораць і што яны думаюць нават. І таксама атрымаць доступ да заходніх рэсурсаў. Вот для яго гэта нармальнасць, што я раблю все, што заўгодна, і мне за гэта нічога не будзе. Вось такая нармальнасць у Лукашэнкі. Ну, я не ведаю, я до такой нормальности не хочу вертаться. Я лічу, что, ну, гэта будзе, ну, за кошт людей, якія пераслед... Ну, можем, конечно, заплюшчыць вочы на пераслед, але, ну, ці рызыкне Марыя Калеснікава зараз вярнуцца ў Беларусь? Не, ну, яна ж пагадзілася выехаць цяпер з Беларусі, так? Таму што яна разумее, што ніякай нармальнасці на сённяшні момант там няма. Вось. І, на жаль, ніякіх адзнакаў, хоць нейкіх маленечкіх на тое, што сітуацыя вяртаецца нармальнасць, ну, калі кажуць, вярнуцца да нармальнасці, вярнуцца на 2019 год, ці на пачатак 2020 года. Вот гэта, як бы, уяўляецца як вяртанне да нармальнасці, але для гэтага трэба, каб была спыненая вайна, каб рэжым Лукашэнкі перастаў удзельнічаць у гэтай вайне, ну, хоць неяк інфраструктурна, эканамічна, ідэалагічна. Гэта тое, каб все былі вызвалены, каб рэпрэсіі перапыніліся. Ну, а навошта Лукашэнкі гэта? То есть для яго-то не будзе вяртання да той нармальнасці. Все ж не вернецца на 2019 год. Як ведаеце, в 2020 годзе было папулярна, што фарш немагчыма назад, да, пракруціць ці пасту зубную назад впихнуть в гэты тюбик, ці в вулкан гэту магму влить. Ну, як бы адбылася ўжо такая падзея, якая, вот, ведаеце, кропка біфуркацыі нейкая адбылася, сістэма перайшла ў іншы стан. Ты не можаш просто адмяніць гэтую кропку біфуркацыі і вярнуць сістэму ў той мінулы стан. Не. Нармалізацыя зараз, яна магчымая толькі праз змену увогуле пра змену таго, як рэжым узаемадзейнічае з Беларусі, з Беларусю, з беларусамі, у тым ліку з беларусамі за мяжой, змену ў нейкі такі бок спынення рэпрэсіяў, усталявання новай законнасці. Законнасць павінна вярнуцца, закон павінен вярнуцца. Вот давайте, я б хацела Юрый Дудь, каб пагаварыў з Максом Знакам, да, у першую чаргу. Вот Макс Знак, юрыст, компетентны вельмі чалавек у гэтым, які гэта разумее. Я б хацела вот Максу Знаку задаць вельмі шмат пытанняў. Дарэчы, наколькі я разумею, ну, у Варшаве цяпер жыве, да? Вы запрашаеце яго на свае эфіры з Міцерб? Калі ласка, запрасіце Максима Знака на свае эфіры. Я буду глядзець першай і пісаць каментары пад гэтым стрымам.
Вось, што ну, як бы павінны вярнуцца законнасць, павінны вярнуцца правілы гульні. І гэтыя правілы яны павінны быць у адпаведнасці з правамі чалавека, яны павінны быць у адпаведнасці з важнымі канстытуцыйнымі прынцыпамі. Вось, і суды павінны дзейнічаць. Ну, як бы як без незалежнай судовай сістэмы як можна вярнуцца да нармальнасці? Ніяк нельга вярнуцца да нармальнасці. Няма такой нармальнасці. Слушай, ну вот калі вот так отстраненно, может быть не поглыбленно у повестку читать ты якія процитаваў словы про тое что там может быть там про клопат Лукашэнкі, про будучыні дзяцей и там скажем про мудрасць і сілу и слухаць тэалагіню нашу вось калі ласка Василевич, то такое ўражанне что с позиций хрысціянскіх больш Колесникова выступае, чым наша тэалагіня, не? А что за христианские? Ну, пробачить там вот как бы, ну, дать шанец, поверить у лепшее. Ну, а скажите, а чым мы не дали шанец Лукашенко? Чым мы не дали шанец Лукашенко? Як мы замінаем Лукашенко на сённяшні момант? Нейкім чынам мы просто не верым у тое, што гэта магчыма, але мы не верым не таму, што мы там просто ненавідзім Лукашенко як чалавека, да? Мы гэта не верым, таму што няма прыкметаў ніякіх. Гэта, ну, як бы это ж аб'ектыўна. Калі Лукашенко зменіцца, калі реально аднойчы раніцай прачнецца і скажа, што я нарабіў, які жах творыцца ў Беларусі, я не могу на гэта глядзець, гэта жахліва, трэба гэта нешта неяк выправіць, і ён пачне гэта выпраўляць, і ён пачне выпускаць людзей не за каўрышкі нейкія, да? Не за тое, не за нейкія перамовы, не за нейкія прэферэнцыі сабе, а ён пачне выпускаць людзей, таму што ён будзе разумець, што годнасць чалавечага жыцця вельмі важная. Яна у канстытуцыі, у любой канстытуцыі нашай, да, якую не вазьмі, яна стаіць на першым месцы, што дзяржава павінна забяспечваць гэтую годнасць. Калі ласка, я толькі паверу в Бога яшчэ больш, чым веру цяпер, што ён зможа сэрца Лукашэнкі неяк змяніць, і Лукашенко зможа пакаяцца, гэта сэрца сваё да Бога адкрыць і выправіць усе тыя злачынствы, якія ён учыніў. Я пакідаю цуду магчымасць, але як тэалагіня пакідаю магчымасць суду, але як паліталагіня я не маю права разлічваць на тое, што вот Лукашенко у такім там перажыве клінічную смерць, яму там з'явіцца Багародзіца і скажа, як яму далей жыць, да? Не магу я, такія катэгорыі паліталагічнай навукай, аналітыкай палітычнай не ўлічваюцца. Вось такія чорныя лебедзі, якія могуць прыляцець. І як паліталагіня, як праваабаронца я бачу, што ніякіх сістэмных зменаў нават не бачна з боку Лукашенка ні ў дзеяннях ягоных, ні словах, ні ў нейкіх стратэгіях. Всё скіраванае на тое, каб захаваць. То есть адзінае, галоўнае, што павінен адмовіцца Лукашенко для того, каб змяніцца, гэта ад сваёй улады, хаця б ад часткі сваёй улады, абмежаваць сваю уладу, і даць больш правоў і свабодаў іншым людзям. Вы думаеце, ён гатовы на гэта? Я не бачу. Ён, наадварот, пашырае, ён імкнецца як мага больш пашырыць сваю ўладу, як мага больш захапіць гэтыя ўлады. У яго няма ніякага імкнення для того, каб даць свабоду беларускаму народу, каб даць свабоду беларускаму грамадству. І, як я казала раней, больш пераследавалі за нейкія палітычныя рэчы. Цяпер што мы бачым? Мы бачым, што пераследуюць вельмі шмат проста за такія культурніцкія рэчы, якія ніякага палітычнага зместу нават у сабе не нясуць. Вот, становіцца проста любая актыўнасць, ты дыхаеш, просто ты дыхаеш, і все, і гэта робіць цябе, як ведаеце, ёсць такія з інфрачырвоным, якія інфрачырвоныя прылады начнога бачення, да? Вот калі там цепло нейкае з цела ідзе, то ты можаш гэтую, для того, каб там, не ведаю, пабачыць, ці ёсць там чалавек, ці ёсць там нейкія прыкметы жыцця, ты глядзіш у гэтую прыладу. Вот Лукашенко, ён вот любая просто актыўнасць унутры цела чалавека, вот ён дыхае, ідзе абмен рэчыва, вылучаецца цепло, гэта ўжо робіць цябе
магчымай ахвярай ягоных вот гэтых спецслужбаў. А я ўжо маўчу пра вербоўку. Навошта вербуюць зараз кожны, ну, я не ведаю там колькі людзей праходзіць праз гэтую прымусовую вербоўку у спецслужбы беларускія. Людзей змушаюць падпісваць дамовы аб супрацоўніцтве. Пра гэта, ну, гэта не бачна, это тое, што не бачна. Гэта тыя рэпрэсіі, якія не бачныя, але тыя рэпрэсіі, якія вельмі дрэнна адбіваюцца на жыцці людзей, на жыцці ўсяго грамадства, на стабільнасці ўвогуле ўсёй палітычнай сістэмы. Ну, калі зноў-такі, што мы называем стабільнасцю. Вот у лукашэнкаўскім сэнсе стабільнасці, яна, магчыма, умацоўваецца, таму што кантраляванасць для Лукашэнкі стабільнасць — это значит стабільнасць ягонай улады і стабільнасць контроля над беларускім грамадствам. Вот гэта, ну, я не ведаю, дайце мне какого-нибудь яшчэ палітолага сюда, з якім мы можа паспрачаемся, які можа бачыць штосьці іншае, можа у яго нейкія іншая оптыка ёсць. Вот, але давайте паговорым пра факты, пра канкрэтныя падзеі, якія ў Беларусі адбываюцца, якія фіксуюцца. І, ну, калі, Зміцер, магчыма, у вас там вельмі разумныя людзі прыходзяць на эфіры, яны кажуць, вот паглядзіце, нешта новенькае такое адбылося, рэжым мяняецца, ён раптам адмаўляецца ад вот гэтай сваёй дыктатарскай тыранічнай сутнасці і раптам ідзе насустрач да беларускага грамадства. Хто-небудзь вас там такое заўважаў з вашых экспертаў, якія прыходзяць на эфіры? Ну, пакуль што, як вось прадстаўніца хрысціянскай візіі, якія збіраюць таксама звесткі пра рэпрэсіі, так і сацыёлог Коршунаў канстатуюць, што рэпрэсіі, можа быць, не такія заўважныя сталі, але яны працягваюцца, не зменшаюцца, а дзесьці ў нейкіх сферах і пашыраюцца. Хаця з іншага боку, там, скажем, спецыялістка по палітычнай камунікацыі Настасья Касцюгова перакананая, што 26 год будзе годам змяншэння ўзроўню рэпрэсій. Ну, побачым. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я дзякую нашай эксперце. Зраблю, як Павел Северинец, ну, зраблю рэлігійную заяву, да, што я, ну, тады реально просто ва ўсіх магчымых даступных мне храмах замоўлю малебен падзякі Богу, сама буду маліцца на каленях перад всеми іконамі, які ў мяне ёсць у хаце, калі і буду вельмі рада, і буду крычаць алілуя, і калі вы пабачыце у Нямецчыне жанчыну, якая будзе бегаць і крычаць алілуя па розных вуліцах, то гэта буду я. Вось, калі реально ўзровень... І я приеду ў Беларусь адразу. Вот буду стаяць на мяжы, буду прасіцца ў Беларусь, калі спыняцца рэпрэсіі і реально ситуація зменіцца. Ну что ж, запомните гэты відэо-твіт Натальи Василевич у эфиры Еврорадио. Ну что ж, экспертка у галіне рэлігіі, палітыкі і абароны Наталья Василевич была з нами. На сёння я развітваюся. Заходзьте, подписывайтесь на телеграм-канал «Христианская визия. Не войне». Не забывайте про YouTube-канал Еврорадио. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.